ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Святари Твоє, Пане, нехай опранутся у справедливость, и святые Твоє нехай узрадуються. Гэтымі словамі Святого Писання пачинаем святую мшу, падчас якой аддаем пашану, асабліва ў нашай парафіі, благословленому Міхалу Сапоцька, які быў поўны любові да Божай міласэрнасці, які перадаваў гэтае пасланніцтва пра сваю дзейнасць, праз сваё жыццё. І он кахаў гэты дзень, і таму сёння мы за яго заступніцтвам заносім да Бога нашыя просьбы, нашы інтэнцыі. Асабліва будзем таксама прасіць Бога аб апеку і заступніцтва Маці Божай, якую таксама сёння просім у нашых патрэбах, у нашых інтэнцыях, о Божьем благословенстве, опеки Маці Божой, об ласке здоровья для Александра, Анатолия, для Яна. Подяка Пану Богу за пережитые годы Дмитра Туманович, за оказии дня его народжения, с просьбой о Божье благословенство, здоровья, потребной ласки на дальнейшие годы життя, об ласку здоровья, опеку и допомогу Божию для Зигмунта Асінскага, аб ласку Божай дапамогі і апеку для яго, аб здароўе Божае благословенства, апеку Маці Божай для Дануты Дунда з аказіі яе дня нараджэння, патрэбнай ласкі, здароўя і Божую дапамогу для яе. Подяку Пану Богу за пережитые годы, за казы 75 годов прожитого життя, для Станіслави Вендровської, а так само о потребной ласке и Божие благословенство для Валентины. Так само будем свидками падчас гэтай святой імшы, сакраменту, хросту, каб новае жыццё атрымала дары Духа Святога і адрадзілася да жыцця новага дзіцяці Божага. І таму на пачатку, дарагія бацькі, якое імя выбралі для свайго дзіця? Чаго вы просіце ў касцёла Божага для Валерыі? Дарагія бацькі, просячы хросту для вашага дзіцяці, ці усведамляеце вы, што прымаеце на сябе абавязак выхаваць яго ў веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, яно любіла Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Христус. А вы, хростныя, ці гатовыя дапамагаць бацькам гэтага дзіцяці выконваць іх абавязак? Валерія, хрысціянская супольнасць прымае цябе з вялікай радасцю. Ад яе імя я пазначаю цябе знакам крыжа, а пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста Збаўцы цябе пазначаць бацькі і хросныя. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людям добрай волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой воли Твоей. Пане Боже,
які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае, які сядзіш праваручай цара, змілуйся над намі, бо толькі ты святы, толькі ты наш Пан, толькі ты найвышэйшы, Езу Христе, з Духом Святым у хвале Бога Отца. Амен. Молимся. Усемогутный Боже, покорно Тебе просим про заступництво благословленного Михала Сапотьки. Надели нас щедро Твоими дарами и заховай наши часы у супокои. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живей володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги Буття. Коли ж Адам з'їв з древа, покликав Пан Бог Адама і сказав йому: «Де ти?» І він відказав: «Я почув голос твой у раї і сполохався, бо голий я, тому сховався». Сказав Бог: «Хто сказав тобі, що ти голий? Може, ти їв з дерева, з якого я заборонив тобі?» Адам сказав: «Жанчина, якую ти дав мені, дала мені і їв я». І сказав Пан Бог жанчині: «Чому ти гэта зробила?» Яна сказала: «Змей падманув мяне, і ела я». Тады сказаў Пан Бог змею: «За тое, што ты зрабіў гэта, ты пракляты паміж усімі жывёламі і паміж усімі звярамі палявымі. На жываце сваім поўзаць будзеш, і пыл будзеш есці, і праз усе дні жыцця свайго. Устанаўлю варожасць паміж табою і паміж жанчынаю, і паміж патомствам тваім, і паміж яе патомствам. Яно сатрэ табе галаву, а ты сатрэш яго пяту». А жанчыне сказаў: «Памножу цярпенне твае у тваёй цяжарнасці, у муках будзеш нараджаць патомства. Да мужа твайго будзе скіравана прагненне тваё, а ён будзе панаваць над табою». Адаму ж Бог сказаў: «За тое, што ты паслухаў голас сваёй жонкі і еў з таго дрэва, з якога я загадаў табе не есці, кажучы: не еш з яго. Праклятая будзе зямля праз цябе, і цяжкай працы будзеш здабываць ежу з яе ва ўсе дні жыцця свайго. Церні і асот яна будзе табе расціць, і ты будзеш есці палявыя травы. У поце аблічча свайго будзеш спажываць хлеб, пакуль не вернешся ў зямлю, з якой ты ўзяты, бо ты пылам ёсць, і ў пыл вернешся». І назваў Адам жонку сваю Евай, бо яна стала маці усіх жывых. Пан Бог зрабіў Адаму і ягонай жонцы адзенне са скураў і апрануў іх. Тады сказаў Пан Бог: «Вось чалавек стаў такім, як адзін з нас, пазнаўшы дабро і зло, каб цяпер на працягу рукі сваёй і не ўзяў таксама плод з дрэва жыцця, і каб не з'еў з яго, і не жыў навекі. І выгнаў Пан Бог яго з саду Эден, каб ён апрацоўваў зямлю, з якой быў узяты. Выгнаў ён Адама, а на ўваходзе у Эдэнскі сад паставіў херубінаў і мільгаючае вастрыё мяча, каб сцерагці шлях да дрэва жыцця». Гэта Слова Божае.
Дякуємо Пану Богу. Пане, Ти наш притулок з покоління у покоління. Пане, Ти наш притулок з покоління у покоління. Перш чим народилися гори, перш чим Ти створив землю і сусвіт, спрадвеку і навіки Ти єсть Богом. Пане, Ти наш притулок з покоління у покоління. Ти вертаєш чоловіка у пил і кажеш: вертайтеся, сини Адама, бо 1000 годов перед очима Твоїми, як день вчорашній, який минув, або як одна ночная варта. Пане, Ти наш притулок з покоління у покоління. Ніби розводдям їх змиваєш, яни становяться ніби ранішній сон, як трава, що росте, раніцей цвіте і зеленіє, а увечері вяне і сохне. Пане, Ти наш притулок з покоління у покоління. Навчи нас так лічить дні наші, каб ми здобили мудрость серця. Верніся, Пане, кольки ж яще, пошкодуй слугов своїх. Пане, Ти наш притулок з покоління у покоління. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Не хлебом одним буде жить человек, але усяляким словом, что походит з вуснов Божих. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. Хвала Тобі, Пані. У тыя дні да Езуса зноў сабраўся вялікі натоўп, і не было ім чаго есці. Тады ён паклікаў вучняў сваіх і сказаў ім: «Шкада мне народу, бо ўжо 3 дні знаходзяцца са мною, а не маюць чаго есці. І калі адпраўлю іх дадому галоднымі, аслабнуць у дарозе, бо некаторыя з іх прыйшлі здалёк». І адказалі яму вучні ягоныя: «Адкуль можа хто накарміць і хлебам тут, у пустыні?» Ён спытаўся ў іх: «Колькі маеце хлябоў?» Яны адказалі яму: 7. І тады загадаў людзям сесці на зямлю, і, узяўшы 7 хлябоў і падзякаваўшы, паламаў іх і даў вучням сваім, каб раздавалі. Яны раздалі людзям, і мелі некалькі рыбак, і благаславіў іх, і загадаў раздаць. І яны ели, і насыціліся, і набралі 7 кашоў кавалкаў, што засталіся. А тых, хто еў, было каля 4000, і адпусціў іх. Тады адразу з вучнямі сваімі увайшоў у човен і прыбыў у Дальмануцкі край. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Присядьте, калі ласка.
Уміловані у Христі пану брати і сестри, збираємося каля алтара Пана. Присутнічаємо при великім цудзе, падчас якога Єсус Христос буде ахвяроваць самого сябе. Але перш Ён звяртаецца да нас. Мы прыходзім, як і сёння, гэтыя натоўпы, якія былі вакол нашага збаўцы. Яны прыходзілі з далёкіх старон, каб слухаць, каб напаўняць сваё жыццё надзеяй. Яны з'яўляюцца сведкамі великага цуда. Цуда аглядаць Божую любоў. Яны нам праз вякі аб гэтым абвяшчаюць, бо хадзілі доўга. Езус звяртаецца да сваіх вучняў, трэба адпусціць іх, бо ўжо 3 дні яны побач мяне. Чи хто б сьогодні витривав слухати 3 дні Божою навуку? Чи хтось був готовий ісці за наставником? А ось тыя 4000, якія, не гледзячы на цяжкасці кожнага дня, яны ішлі і слухалі. Але сёння Езус чыніць цуд. Што вы маеце? Чи маеце штосьці? 7 хлебаў, пару рыбак. Ён благаслаўляе і кажа раздаваць. Умілаваны ў Хрысце пану браты і сёстры, гэта быў цуд размнажэння штодзённага хлеба, які быў патрэбны, каб насыціць голад цела. За хвіліну мы будзем сведкамі іншага цуду. Цуду, калі Езус Христос паблагаславіць і размножыць хлеб, які дае жыццё вечнае. Хлеб эўхарыстычны. Чи мы разумеем, які вялікі дар дае мне Езус Христос? Які вялікі дар дае Сын Божий, які ахвяраваў самога сябе, які у Вялікі чацвер сказаў: «Берыце, ешце, гэта цела маё». А потым сказаў: «Берыце і піце, гэта кроў мая. Гэта чыніце на маю памяць. Я буду з вамі да сканчэння вякоў». Чи разумею я, які я дар атрымаў ад збаўцы свету? Чи прагну я гэтага хлеба? Чи прагну я прымаць гэты хлеб, які дае жыццё вечнае? Хлебам, які я дам, ёсць маё цела, кажа Христос. Умілаваны ў Хрысце пану браты і сёстры, сёння у Евангеліі мы былі сведкамі цуду, які Езус Христос уталіў голад цела. Чи я прагну уталіць голад сваёй душы, каб мець абяцанае жыццё? Няхай кожны з нас адкажа самому сабе. А любоў Божая і яго міласэрнасць няхай напаўняе нашыя сэрцы. Аман. Просім Езуса Христа быць міласэрным да гэтага дзіцяці, да яго бацькоў, хросных і ўсіх ахрышчаных.
Молімся, каб з вады і Духа Святога гэтае дзіця адрадзілася да жыцця вечнага. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся, каб яно стала жывым членам Твайго святога касцёла. Цябе просім. Молімся, каб яно магло слухаць Тваё святое Евангелие, захоўваць яго і быць яго сведкам. Цябе просім. Молімся, каб яно з радасцю магло удзельнічаць у Тваёй ахвярнай гасціне. Цябе просім. Молімся, каб яно любіла Бога і бліжняга, як Ты навучыў нас. Цябе просім. Молімся, каб навучанае словамі і прыкладам хрысціянаў яно ўзрастала ў святасці і мудрасці. Цябе просім. Молімся ва ўсіх нашых просьбах, якія заносім да Бога Айца за заступніцтвам Найсвяцейшай Панны Марыі і нашага патрона, благаслаўлёнага Міхала Сапоцька. Цябе просім. Молімся, каб усе вучні Твае заўсёды захоўвалі адзінства веры і любові. Цябе просім. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас. Святы Яне Хрысціцелю, святы Юзафе, святыя Пётра і Паўле, святая Валерыя, усе святыя Божыя, усемагутны вечны Божа, Ты паслаў у свет свайго Сына, каб Ён адхіліў ад нас моц сатаны, духа няправеднасці, а чалавека, вызваленага з цемры, перанёс у цудоўнае валадарства Твайго святла. Пакорна молім Цябе, каб Ты, вызваліўшы гэтае дзіця ад першароднага граху, учыніў яго святыняй Тваёй велічы і месцам прабывання Духа Святога праз Хрыста Пана нашага. Пане Божа усемагутны, няхай абараняе Цябе моц Хрыста Збаўцы, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Молімся, дарагія браты і сёстры, каб Пан Бог усемагутны адарыў гэтае дзіця новым жыццём з вады і Духа Святога. Найласкавейшы Ойча, Ты учыніў, што ад крыніцы з хросту забурліла ў нас новае жыццё Тваіх дзяцей. Паўтараем: хвала Табе навекі. Хвала Табе навекі. Божа, Ты ўсіх ахрышчаных з вады і Духа Святога яднаеш у Тваім Сыне Езусе Хрысце, каб былі адным народам. Хвала Табе навекі. Хвала Табе навекі. Божа, Ты праз Духа Твоей любові, якога уліў у наша сэрцы, вызваляеш нас, каб мы радаваліся ў Тваім супакоі. Хвала Табе навекі. Божа, Ты выбіраеш ахрышчаных, каб яны з радасцю абвяшчалі усім народам Евангелія Хрыста, Твайго Сына. Хвала Табе навекі. Праз таямніцу гэтай асвечанай вады спашлі ласку духоўнага адраджэння Тваёй слузе Валерыі, якую у веры касцёла Ты паклікаў да хросту, каб яна мела жыццё вечнае праз Хрыста Пана нашага. Дарагія бацькі і хросныя, праз сакрамент хросту прынесенае вамі дзіця атрымае, як дар Божай любові, новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць яго ў веры так, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і
і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці. Калі ж вы, кіраваныя вашай верай, гатовыя прыняць для сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера Касцёла, у якой прымае хрост вашае дзіця. Ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху? Цяпер вызнаем веру. Ці верыце ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які уваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, Святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера, гэта вера Касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Аман. Ці хочаце, каб Валерыя прыняла хрост у веры Касцёла, якую мы ўсе разам з вамі толькі што вызналі? Усемагутны Бог, Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які вызваліў цябе ад граху і адрадзіў з вады і Духа Святога, сам намашчае цябе хрызмам збаўлення, каб ты, далучаная да яго народа, прабывала ў Хрысце святару, прароку і валадару на жыццё вечнае. Валерія, ты стала новым стварэннем і апранулася ў Хрыста. Няхай гэтае белае адзенне будзе для цябе знакам годнасці дзіцяці Божага. З дапамогаю слова і прыкладу блізкіх нясі яе незабруджанай у жыццё вечнае. Аман.
Прыміце святло Хрыста. Усе разам, бацькі хросныя, возьміцеся за гэтую свечку. Вам, бацькі хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб ваше дзіця, асветленае Хрыстом, заўсёды паводзіла сябе як дзіця святла і, трываючы ў веры, магло выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Вы ахрышчаны ў Хрысце, у Хрыста прануліся. Аллелуя, аллелуя. О Христе, взнесла я любов, живи у покорных чистых сердцах и прощим скрухой наполняй, почути наши словы думки к Тебе. Пане наш, молитвы с верою незломной, бо прагнем милости Твоей, пробач нам грешные учинки. Мы носим знак Твой на себе. Заслоняй своим нас крыжом, про смерть Твою крыж стал святым, каб верных боронить от злого. О наш лагодный володар, Тебе Святому Духу подяка вечная и хвала, нехай учить нестомно. Амен. Нехай учить нестомно. Амен. Моліться, брати і сестри, каб ми вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийняв вяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Ласкавий Боже, прийми дари, які ми принесли на Твой алтар, у день спомину благословенного Михала Сапотька. Праз гэтую святую ахвяру отпусти нам грехи и веди нас до небесной славы, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. З Духом Твоїм Угору серце. узносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Мы з радасцю аддаём пашану благословленному Михалу Сапотька, якога Ты даў як адданага пастара для Твайго народа. Прыкладам яго пабожнага жыцця Ты нас узмацняеш, яго словамі нас павучаеш, а праз яго заступніцтва атуляеш нас Тваёй апекай. Таму з анёламі і ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях.
Сапраўды, Божа, ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добровольно выдаў себе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыйсця у хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавления, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрал одно. Памятай, Пане, про костёл Твой, рассеянный по усім свете, удосконали его у любови, разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Владимиром и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, якія поснули у надеї на воскрешение, и про усіх, хто Твою ласцей адышоў з гэтага свету, и дозволим убачить святло обличия Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усімі нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у едности с Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Ебранником, со святыми апостолами, с благословенным Михалом Сапотька и усімі святыми, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Езуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче Усемагутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Мы атрымалі Духа Святого, які учыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся спяваць. Отче наш, который есть в небе, святейся имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваныя от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью,
які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Amen. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце ближнему знак супакою. Покой нам всем. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на сябе грахі свету, благословленая, пакліканая на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе здароўлена душа моя. Ты моя радость, о Езу мой, Ты мое счастье, о Езу мой. Езу, Тебе люблю всей душою, Ты мне надеяй и с упокоем.
Молимся. Усемогутный Боже, у день благословленного Михала Сапотька, Ты узмацнил нас на святой гостине, обнови умацуйшие духовные силы, как мы заховали непорушным дар веры и шли шляхом збавления, праз Христа Пана нашего. За хвилину jeszcze zaniesią nasze pokorne prośby i podzięki i prośby do Boga za zastępnictwem Najświętszej Maryi Panny, a после otrzymają błogosławieństwa u dzień błogosławionego Michała Sopocki. Gwiazdo śliczna wspaniała, Częstochowska Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja. Słyszeliśmy wdzięczny głos, jak Maryja woła nas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia. Życie słodyczej, nadzieja nasza, witaj. Do Ciebie wolamy, wygnańcy, synowie Ewy. Do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tym Podole. Przeto, orędowniczko nasza, o najmiłosierne oczy Twoje na nas zwróć, a Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam okaż. O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo. I powtarzamy, o Maryjo, błagamy Cię, O Maryjo, błagamy Cię, abyś Kościół Święty w Jego posłannictwie wspomagała. O Maryjo, błagamy Cię, abyś Ojcu Świętemu, biskupom i kapłanom dodawała mocy i światła. O Maryjo, błagamy Cię, abyś wszystkich wierzących w Chrystusa do jedności doprowadziła. o Maryjo, błagamy Cię, Abyś wojny, głód i wszelkie klęski od świata oddaliła. o Maryjo, błagamy Cię, Abyś Ojczyznę naszą wierności Bogu i Kościołowi zachowała. o Maryjo, błagamy Cię, Abyś lud Boży w zdobywaniu Królestwa Bożego wspomagała. o Maryjo, błagamy Cię, O siły i wsparcie dla ciężko pracujących. o Maryjo, O Maryjo, błagamy Cię. O postęp w życiu chrześcijańskim. o Maryjo, błagamy Cię, O wzrost w dobrym dla dzieci i młodzieży. o Maryjo, błagamy Cię, O wierność w życiu małżeńskim i rodzinnym. o Maryjo, błagamy Cię, O wytrwanie w dobrym aż do śmierci. o Maryjo, błagamy Cię, O zdrowie, opiekę i pomoc w życiu doczesnym. o Maryjo, błagamy Cię, We wszystkich naszych prośbach, które zanosimy podczas tej mszy świętej, a Boże błogosławieństwo, opieki Matki Bożej, a łaski zdrowia dla Aleksandra, Anatolija, Jana. Podzięka Panu Bogu za przeżyte lata, dla Dymitra Tumanowicza z okazji Dnia Narodzenia, z prośbą o Boże błogosławieństwo, zdrowia, potrzebne łaski na dalsze gady życia. A blasku zdrowia, opieku i da pomogu Bożую dla Zygmunta Asińskiego, об здоров'ї Божого благословенства і опіку Маті Божої для надути
Дундо, а патрэбныя ласкі, падзяку і Божую апеку для яе на ўсе гады жыцця. Падзяка Пану Богу за перажытыя гады, заказы 75-й гадзіны, 75-го года з дня нараджэння, для Станіслава Венгровскай, Станіславы Венгровскай, таксама для Валентыны, аб Божую дапамогу і апеку Маці Божай на ўсе гады іх жыцця. По Твою оборону чекamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Maryjo Pani Osnogórska, Módl się za nami, Maryjo Pani Osnogórska, módl się za nami, Maryjo Pani Osnogórska, módl się za nami. Прийміться Боже благословенство у день благословленого Михала Сапотька, а хто буде хотеть, можна буде уцалаваць реліквії гэтага благословленого. Пан з вами, Z duchem Twoim, нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. amen. Идите у спокої Христуса. Дякуємо Пану Богу. Благословенный księże Michale, uproś nam miłosierdzie Boże. Благословенный księże Michale, uproś nam miłosierdzie
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broni nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.